заўсёды ёсць два аспекты, якія прымушаюць займацца гэтым і хадзіць на чарнобыльскі шлях. Першы, гэта, канешне, тая трагедыя, якая здарылася ў Чарнобылі ў 86 годзе, якая працягвае фактычна ўплываць вельмі моцна на жыццё беларусаў і беспасрэдна на тых, хто атрымаў дозы ў 86 годзе і на тых, хто, на жаль, працягвае атрымліваць гэтыя дозы да гэтага часу. Першы пасыл – гэта зварот да грамадства, каб людзі ўсё ж такі задумаліся, прачнуліся, бо гэта небяспека, яна не мае колеру, паху, і ў штодзённым жыцці людзі ёй не сутыкаюцца. Ну, а другі аспект палітычны – гэта патрабаванне да ўладаў сваю частку адказнасці взяць за вырашэнне гэтай праблемы і ёй займацца. Насамрэч, вось гэтае сканчэнне колькасці ўдзельнікаў чарнобыльскага шляху, якую, на жаль, мы назіраем амаль што кожны год, ужо доўга, ёсць вынікам мэтанакіраванай палітыкі ўладаў. Першае – на замоўчванне тэматыкі Чарнобыля, і сапраўды гэта ўсё спрыяе таму, што перастае балець настолькі моцна людзям, яны сапраўды забываюцца, засынаюць, пераключаюцца на іншыя тэмы. Захады ўлады скіраваны на тое, каб людзі станавіліся абыякавымі у прынцыпе да нейкіх сваіх сацыяльных публічных дзеянняў, каб яны перасталі лічыць, што это мае нейкае значэнне. Яны не вераць, што іхняе дзеянне будзе мець нейкае станоўчае наступства, нейкі вынік. Сапраўды нехта баіцца, і ёсць вось такое адчуванне ў грамадстве. Але тых, хто не баіцца, але не верыць, альбо махнуў рукой, ўсё ж такі, на маю думку, больш. І вось гэтая абыякавасць, выгадаваная беларускімі ўладамі ў грамадстве, на маю думку, яна большая праблема, чым страх. Так, это акцыя палітычная, але ўсё ж такі досыць спецыфічная. То бок нельга сказаць, што гэта такая проста акцыя абстрактна супраць уладаў. Чарнобыльскі шлях – гэта акцыя супраць ядзернай пагрозы, якая набывае, канешне, і новы сэнс, калі пачалі будаваць Астравецкую АЭС. Шлях быў засяроджаны на Чарнобылі. Можна сказаць, што ён рухаўся не туды, хаця таксама нельга сказаць, што пра Чарнобыль трэба было маўчаць. Гэты шлях быў у правільным накірунку, у патрэбным накірунку, але вось гэтыя новыя пагрозы, якія з'яўляюцца, яны пакуль не ўсвядомленыя грамадствам. Паціху прыйдзе вось гэтае ўсведамленне, што вось мы ўжо з гэтай бомбай, якая цікае, вымушаныя жыць. Тут праблема не ў чарнобыльскім шляху і не ў тэматыцы чарнобыльскага шляху, праблема ў тым, што грамадства вельмі моцна дэзарыентаванае. Калі ты прыязджаеш, вось ты бачыш гэтыя сады, гэтыя могілкі, на якія нехта зрэдку даходзіць, але збольшага бачна, што тут жылі людзі, а цяпер фактычна это мёртвая зямля. Вось гэта вельмі моцна, я думаю, б'е ў такім эмацыйным пляне. Фактычна гэта такі вельмі яскравы ўзор дэградацыі, можа быць, цывілізацыя, якая сама сябе забіла. Фактычна, Чарнобыль гэта застаецца такая атрута, якая працягвае знаходзіцца ў сэрцы Беларусі, працягвае раз'ядаць, забіваць краіну, і ўлады не робяць, на нашу думку, належных крокаў, каб гэта ўсё ліквідаваць. У сам дзень аварыі я займаўся тэнісам шмат гадоў, і гэта быў такі вельмі сонечны дзень у Менску. Я цэлы дзень правёў на кортах в раёне Маза, там такая была знакамітая тэнісная школа. Максім Мірны, дарэчы, там таксама займаўся, вучыўся. Наталья Зверова, шмат якія тэнісісты. І ўвечары я памятаю, што нехта са сваякоў пазваніў, што нешта недзе адбылося, і вось я памятаю, бацькі это абмяркоўваюць. Тады гэта не падалося як нешта такое сур'ёзнае, але я вот памятаю, што такое трывожныя настроі размовы бацькоў. Фактычна это было ў сам дзень 26-го. Баяліся дажджоў, баяліся грыбоў. Не памятаю, чаму вось хадзіла такая пагалоска, што грыбы все атручаныя ў лесе. Ягад, да, грыбы, ягады. Маці там капала ёд в кубак з вадой і там казала, што трэба піць, вот трэба важна піць. Я не магу сказаць, што я усведамляў, і, можа быць, і бацькі не усведамлялі тады, наколькі ўсё гэта можа быць кепска, небяспечна для краіны. Але сапраўды вось тады шырока ў грамадстве быў вось гэты страх. Пакуль не пачнуцца нейкія чуткі пра тое, што вот нешта там адбываецца, ці адбылося, ці пачне на нейкія гукі выдаваць, якія, можа быць, абсалютна не будуць азначаць аварыі,
але будуць даваць падставу для страху. На сённяшні момант мне даводзілася там неаднаразова бываць і размаўляць з жыхарамі. Ёсць даволі малая колькасць тых, хто вельмі актыўна выступае супраць, а вельмі шмат людзей кажуць, ну супер, мы будзем Лас-Вегасам цяпер, у нас тут будуць грошы, у нас будзе шмат працы, тут новыя магчымасці, фактычна новае жыццё. Людзі хочуць жыць сёння, да? То бок атрымліваць нейкія бонусы сёння, а тое, што заўтра это все можа абернуцца чымсьці вельмі кепскім, но людзі не думаюць.